Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Хвала Хрысту! Дарагія сябры, сёння ў нас незвычайная сустрэча, як мне падаецца, вельмі аптымістычная. Сустрэча, которая можа нас навучыць, як не страчваць надзею нават у самай цяжкай сітуацыі. Сапраўды, нашае жыццё гэта ж не толькі шчасце, весялосць і іншыя радасці, але і такія выпадкі, такія сітуацыі, калі з намі можа здарыцца благая сітуацыя, крызісная, няпростая, і трэба ўмець выходзіць з кожнай з іх, пры гэтым ствараючы новае жыццё, новыя каштоўнасці, новыя сэнсы, у тым ліку і для сябе і свайго атачэння. Прыклады такія кожны знаходзіць сабе сам, але вельмі важна, што беларуская культура, беларуская гісторыя маюць безліч падобных прыкладаў, якія могуць нас натхніць. І сёння я хачу вам прывесці адзін толькі прыклад, але на першы погляд цудоўна ўсім вядомы. Гаворка сёння пройдзе пра незвычайную асобу, творца, безумоўна звязанага з кнігаю, бо мы кажам пра кніжныя помнікі, звязаную з кніжнай культурай, чалавека, пра которага на сёння ведае амаль кожны беларус, хаця яшчэ гадоў нават 30 таму гэта было рэдкай з'яваю. Сёння мы пагаворым пра Напалеона Орду, пра нашага Напалеона, пра нашага Орду. Кажуць, што і Напалеон не наш, і орды татарскія Беларусі не вельмі моцна тычыліся, не было ў нас іга, але калі не было у нас заваёвы ардымскай, то было унутранае такое ўзаемадзеянне з, безумоўна, татарскай супольнасцю, з якой, дарэчы, продкі Напалеона Орды паходзяць. Дык вось, я хачу прывесці вам адзін незвычайны, як на мой погляд, прыклад з жыцця і творчасці нашага Напалеона, які мусіць нас натхніць, верыць у лепшае, і галоўнае не проста верыць і чакаць, але яшчэ і працаваць дзеля таго, каб тое лепшае надышло. Дык вось, прыклад Напалеона Орды, па-мойму, вельмі паказальны і прадстаўнічы. У той час, калі Напалеон Орда нарадзіўся, гэта 1807 год, безумоўна, ішлі ў Еўропе, як вядома, напалеонаўскія войны, і мы можам здагадацца, у гонар каго назвалі будучага знакамітага беларускага мастака, творцу, чые выявы мы сёння бачым вось проста па ўсёй Беларусі, нават на беларускіх банкнотах. Напалеон Орда быў названы ў гонар Напалеона Банапарта. Мы ведаем цудоўна, што амаль ва ўсіх краінах Еўропы ў той момант расло такое татальнае захапленне асобаю французскага імператара. Памятаеце, уся расійская імперыя, прусы, іншыя зачытваліся творамі, газетамі, прысвечанымі якраз перамогам Напалеона Банапарта. І вось наш Напалеон нараджаецца, 1807 год. Нараджаецца ён на Палессі, у даволі багатай шляхетнай сям'і, але першая трагедыя напаткала яго яшчэ ў дзяцінстве. У 1809 годзе, калі Напалеону нашаму ордзе было толькі 2 гады, памірае яго бацька. Як вы разумееце, у сітуацыі тагачаснай смерць бацькі, калі дзіцяці вось яшчэ літаральна 2 гады, гэта ўжо вельмі часта крызіс сямейны і гарантыя фінансавых і іншых цяжкасцей. Напалеон Орду малому у суседстве сямейным, блізкім такім суседстве застаюцца маці ад яго сям'і і яшчэ 3 сястры. 3 малыя дзяўчынкі, которымі яшчэ і давядзецца пасля апекавацца на працягу далейшага жыцця. Для многіх, думаю, што у такой сітуацыі гэта ўжо было б, калі не перадольным, то вельмі складаным і цяжкім крызісам, разбурэннем надзеяў, спадзяванняў. Але жыццё працягваецца, Напалеон Орда расце. Другі крызіс быў звязаны з тым іменем, которое яму было дадзена. Калі яшчэ пры нараджэнні Напалеонам Банапартам, у тым ліку і ў расійскай імперыі, у склад якой уваходзілі беларускія землі, захапляліся, то ўжо літаральна праз некалькі гадоў, асабліва ў 1812 годзе і далей, імя Напалеона Банапарта становіцца
мякка кажучы, крытычна пераасэнсаваным у расійскай імперыі ды і па ўсёй Еўропе. Наполеон Бонапарт гэта ўжо не беспераможны такі военачальнік і таленавіты імператар, але імператар, які давёў найбагацейшую краіну Еўропу да крызісу, да ваеннага паражэння і цяжкай эканамічнай палітычнай сітуацыі. Безумоўна, маючы імя Наполеона, жыць у расійскай імперыі ўжо было вельмі няпроста. І гэта другі крызіс. Гэты крыж, так бы мовіць, нашаму Наполеону Ордзе давядзецца несці праз усё жыццё, жывучы ў расійскай імперыі. Заўжды на яго глядзелі з недаверам, нават калі, так бы мовіць, падстаў для нейкіх сумневаў і гэтага недаверу і не было б у яго дзейнасці. Наступная крызісная сітуацыя, якая адбылася з Наполеонам Ордам, звязаная з яго вучобаю. Безумоўна, Наполеону Ордзе давялося думаць пра сваю будучыню, у тым ліку, каб забяспечыць не толькі сваё багацце, дастатак ці кар'еру, але і для таго, каб перайсці, скажам так, у статус захавальніка сям'і, чалавека, які падтрымаць можа і маці, і сясцёр, і, безумоўна, скончыўшы свіслацкую знакамітую гімназію, тут ёсць такая на землях Беларусі, яе будынкі дагэтуль захаваліся, можна пабачыць, ён паступае ў самы старажытны і самы вялікі універсітэт расійскай імперыі. Як вы думаеце, што гэта за універсітэт? Самы старажытны, паверце, самы вялікі. Гэта быў Віленскі універсітэт. Ён быў большым, чым маскоўскі ці пецярбургскі, і, безумоўна, намнога больш старажытны, чым любыя іншыя універсітэты ва ўсходняй Еўропе і на тэрыторыі расійскай імперыі. Наполеон Орда паступае на фізіка-матэматычнае аддзяленне, пачынае вучыцца, у яго гараць вочы, ён бачыць сябе, сапраўды ўжо паспяховым чалавекам у будучыні, але час аказаўся непрыдатным для такіх надзей і фантазій, і ўсё абрываецца. Бо яшчэ, будучы навучэнцам свіслацкай гімназіі, ён прымаў удзел у дзейнасці таварыства заранаў, тайнага таварыства, а як вы ведаеце, у 20-е гады 19 стагоддзя распачынаецца вялікая кампанія супраць тайных таварыстваў расійскай імперыі і асабліва ў Віленскім універсітэце, у выніку чаго ў хуткім часе і ў Віленскі універсітэт таксама будзе закрыты, будуць разагнаныя многія выкладчыкі, а шмат якія навучэнцы страцяць магчымасць навучацца ці нават трапяць у высылку па-за межы роднай зямлі. Так адбудзецца і з Наполеонам Ордам. На вялікі жаль, фактычна за такую грамадскую дзейнасць, якая спрыяла развіццю паэзіі, асветы, звычайнае, так бы мовіць, студэнцкае таварыства, якое марыла пра лепшую будучыню, пра творчасць, мастацтва, літаратуру, за удзел у той працы, якая раней падтрымлівалася, прычым і афіцыйна ў тым ліку, ён трапляе ў афіцыйную ўжо няміласць. Быў выключаны ён з навучання ва універсітэце, нават трапіў пад арышт і 15 месяцаў адсядзеў у турме. Вось такі крах кар'еры, зноў жа, для вельмі многіх тагачасных студэнтаў гэта азначала крыж на ўсім жыцці, на ўсіх перспектывах, на любой будучыні. Спадзявацца больш няма на што. Наполеон Орда не з тых, хто спыняецца перад першым жа крызісам, тым больш гэта ўжо быў далёка не першы. Ён шукае сябе далей. Гэтыя дзверы замкнёныя, закрыліся, трэба шукаць іншыя. Прычым не змагаючыся, не пратэстуючы, а ідучы, як кажуць, шляхам, который можна знайсці. Шукае ён сябе у кар'еры ваеннага, у тым ліку, вывучае ваенную навуку, гаспадарчую дзейнасць на родавым маёнтку на Піншчыне, дзе ён нарадзіўся, пад Янавым, сённяшняе Іванова, у Варацэвічах ён нарадзіўся, але з Пінскам, з Янавым яго жыццё звязанае было вельмі цесна. Пачынаецца паўстанне, пачынаецца важная, няпростая падзея для нашай мінушчыны, паўстанне 1830-31 гадоў. Безумоўна, як фактычна ўся шляхта і інтэлігенцыя на беларускіх землях, ён стаў адным з удзельнікаў гэтага працэсу. Ён не мог прайсці міма змагання за свой край. Менавіта так гэтыя падзеі ўспрымаліся ў большасці амаль усёй беларускай шляхтаю. Ён выступае сярод тых, хто падтрымаў
гэтае паўстанне, прычым удзельнічаў, атрымаў чын падпаручніка, ды не проста удзельнічаў, ён быў уганараваны самай высокаю узнагародаю, тагачаснай ваеннай узнагародаю гэтага паўстання, атрымаў залаты крыж ордэна Віртуці Мілітарі, гэта найвышэйшая тагачасная ваенная ўзнагарода, але паўстанне, скажем так, было задушанае, падаўленае, знішчанае, фактычна былі знішчаныя і спадзяванні, безумоўна, тых самых паўстанцаў, а іх лёсы, як вы разумееце, нічога добрага не чакала. Сібір, высылка, пазбаўленне маёмасці, і гэтак далей. У такой сітуацыі Напалеон Орда прымае рашэнне ехаць разам з іншымі тагачаснымі прадстаўнікамі беларускай, ды не толькі суседніх многіх краёў, шляхты, інтэлігенцыі на захад. Ён трапляе ў Парыж і зноў сябе шукае, што ён карыснага мог бы яшчэ зрабіць, у тым ліку для сваёй айчыны, для сваіх суайчыннікаў, сваіх родных, блізкіх людзей. У Парыжы ён займаецца рознымі справамі, грамадска-палітычнай дзейнасцю, удзельнічае ў працы таварыстваў, якія падтрымліваюць мігрантаў, бо зноў жа для многіх гэта быў канец жыцця. У людзей паламаліся абсалютна ўсе спадзяванні, яны засталіся без маёмасці, на чужой зямлі, без ведання нярэдка рэалій замежных краін, іх заканадаўства, часам нават мовы, нездольныя, будучы канкурыраваць з мясцовай шляхтаю, ці дварянамі замежных краін. Многія, скончылі жыццё вельмі сумна. Напалеон жа Орда не толькі сам не спыніўся і не пачаў, так бы мовіць, хандрыць, як кажуць, але ён пачаў дапамагаць іншым. Ён быў адным з удзельнікаў таварыства, якое займалася справамі гэтых мігрантаў. Ён займаўся літаратурна-гістарычнымі студыямі і тады вельмі блізка пазнаёміўся з Адамам Міцкевічам, з якім шмат сябраваў, з многімі іншымі вядомымі дзеячамі таго часу. Яны разам і працавалі, і сябравалі, шмат якія пытанні абмяркоўвалі. І ў гэты ж час Напалеон Орда займаецца музыкай. Што цікава, ён стаў таленавітым і кампазітарам, і выканаўцам-музыкантам. Гэта значыць, што ён мог і ствараць новыя творы, і выконваць ужо існуючыя. Прычым рабіў і тое, і другое на вельмі высокім узроўні. Ён пачаў выдаваць свае творы і творы іншых айчынных кампазітараў. Дзякуючы яму, напрыклад, творы Манюшкі выдаваліся вельмі шырока і ў Парыжы, у прыватнасці, і не толькі ў Парыжы. Дзякуючы яму пабачылі свет музычныя працы многіх знакамітых у будучым кампазітараў і беларускага, і польскага, і іншага паходжання. Адным словам, Напалеон Орда знайшоў зноў сябе і зноў жа хацеў дапамагчы іншым. Гэту яго актыўнасць заўважылі многія. Ён блізка пасябраваў з некаторымі вельмі вядомымі музыкантамі таго часу. З некаторымі, як Шопен ці Ліст, ён вельмі блізка пазнаёміўся, пасябраваў, яны шмат выступалі, асабліва з Ферэнцам Лістам. З ім разам яны, напрыклад, сумесна выступаючы, выконвалі творы адзін аднога. Орда выконваў творы Ліста, Ліст выконваў творы Орды, і публіка нават не магла зразумець, хто чые творы зараз выконвае, бо і майстэрства выканальніцкае, і майстэрства кампазітарскае Напалеона Орды было вельмі высокім і набліжалася да сусветна вядомых музычных творцаў таго часу. Гэты талент быў успрыняты нават французскай супольнасцю, і Напалеона Орду робяць фактычна кіраўніком самага аднаго з самых лепшых ці самага лепшага тэатра ў Парыжы. Парыж, сталіца, культурная сталіца тагачаснага свету, і самы вялікі, прыгожы, якасны, так бы мовіць, тэатр таго часу, гэта так званая італьянская опера ў Парыжы, становіцца месцам, дзе Напалеон Орда быў прызначаны на пасаду дырэктара. Ён кіруе італьянскай операй у Парыжы. Гэта адбываецца ўсё ў другой палове 40-х гадоў. У 1847 годзе ён прызначаны на пасаду дырэктара, а праз год у Парыжы і па ўсёй Францыі адбываецца паўстанне, рэвалюцыя чарговая,
і тэатр спыняе сваю дзейнасць. Чарговы крах кар'еры музыканта, дырэктара італьянскай оперы, разбураюцца многія надзеі, і Напалеон Орда зноў ідзе шукаць сябе. На гэты раз ён шукае сябе ў іншай творчасці, у маляванні. Ён спрабуе і вучыцца ў адной з мясцовых французскіх майстэрняў вядомага тагачаснага майстра архітэктурнага пейзажу П'ера Рышара, вучыцца ў яго майстэрні доўгі час і адразу пачынае на практыцы выпрабоўваць свае навыкі і ўменні. Ён шмат падарожнічае і робіць замалёўкі і ў Францыі, у Англіі, у Шатландыі, у Ірландыі, Іспаніі, Партугаліі, па Рымскай вобласці вандруе і па іншых рэгіёнах Еўропы і ўсюды робіць малюнкі. Гэта ўсё здорава, але, і, здаецца, наладжваецца, але ў 1856 годзе адбываецца амністыя усім удзельнікам паўстання 1830-31 гадоў, і Напалеон Орда прымае рашэнне вярнуцца на радзіму, паглядзець, як там што, і па магчымасці далей працаваць на карысць роднай зямлі, роднага краю. Напалеон Орда вяртаецца ў Беларусь, трапляе да хаты, дзе яшчэ жывая яго маці. Праўда, ён пазбаўлены многіх правоў, амністыя толькі частковая, аказваецца. Напрыклад, атрымаць у спадчыну родавы свой маёнтак ён не можа. Пасля смерці маці ў 1859 годзе маёнтак перадаецца ў казну. Ён, як удзельнік паўстання, не мае права на яго атрыманне. І ў далейшым ён можа толькі арандаваць тыя ці іншыя маёнткі. У гэты час ён актыўна займаецца, як і многія тагачасныя шляхцічы, сельскай гаспадаркаю, прычым на перадавым узроўні. Яго гаспадарка дае вялікі плён, ён становіцца паспяховым землеўласнікам на Палессі, багатая зямля, ураджайная, таленавітыя, працавітыя людзі, а ў выніку хорошы ўраджай, плюс прывезеныя з захаду новыя тэхналогіі, магчымасці дазваляюць яму сапраўды стаць адным з найлепшых сельскагаспадарчых рухавікоў таго часу. Але пачынаецца новае паўстанне, і зноў усе планы ідуць крахам. Знішчаюцца надзеі. Хаця ён непасрэднага ўдзелу ў паўстанні 1863 году не прымаў, тым не менш, ужо сам па сабе факт таго, што ён некалі удзельнічаў у паўстанні 30-го года, мае каталіцкае веравызнанне, ды яшчэ і дзіўнае імя Напалеон. Ужо гэтага хапіла для таго, каб яго арыштаваць і зноў жа на доўгі час кінуць у турму. У турме ў Кобрыне ён правёў даволі шмат месяцаў і спадзяваўся на выхад. Хаця першы прысуд, які яму далі, быў звязаны з высылкаю ў Сібір. Менавіта такі вырак быў агучаны, але праз некаторы час быў перагледжаны і заменены на больш лаяльны, бо даказаць віну Напалеона Орды ніхто так і не змог. Ён сапраўды быў ужо даволі сталы чалавек, нават стары, і ніякі удзел яго ў паўстанні не быў нічым даказаны. У выніку яго ўсё-такі вызвалілі, але зноў жа абмежавалі ў магчымасці нават арандаваць маёнтак свой бацькоўскі ці нейкія іншыя маёнткі, напрыклад, на Палессі. Гэта было чарговым ударам для чалавека, якому ўжо пад 60, і тут спадзявацца на тое, што ты пачнеш нечаму новаму вучыцца, асвоіш новую прафесію, ужо фактычна няма. У гэты час у такім узросце людзі ўжо фактычна чакалі смерці. У сярэднім нават ужо былі памерлыя, то Напалеон Орда ўсё адно не губляе надзей. Што рабіць? Сям'і няма, сям'я засталася ў Францыі, ім нават не дазволілі сыну, напрыклад, который пра гэта думаў, прыехаць у расійскую імперыю. Ім не далі дазволу. Ці пачаліся вялікія тут цяжкасці. У выніку ён застаўся без сям'і, без грошай, без уладанняў, без многіх надзей, але надзеі адной няма, знойдзем іншую, і Напалеон Орда знайшоў. Ён узгадаў, што ён цудоўны музыкант, і ён пачаў даваць урокі музыкі. Гэта ўсё мы мала ведаем, але якраз гэта дало нам таго Орду, которага мы сёння так шаблонна ўспрымаем праз яго гравюры. Дык вось, узгадаўшы, што ён таленавіты музыкант, Напалеон Орда яшчэ і
распачаў такую актыўнасць фактычна рэпетытарскую. Ён пачаў даваць урокі музыкі шматлікім шляхцічам, дзецям шляхетным па ўсёй тэрыторыі Беларусі, Украіны, Літвы і Польшчы і іншых суседніх вось земляў, вандруючы ад сядзібы да сядзібы. Жыў у гэтых шляхецкіх сядзібах, выкладаў музыку, ён быў таленавітым не толькі музыкантам, але і выкладчыкам. Яшчэ жывучы ў Францыі, ён падрыхтаваў граматыку музыкі, то есть, уявіце, тоўстая кніга такая выйшла пад назваю «Граматыка музыкі». Фактычна сальфеджио, так бы мовіць, да, ці такая класічная навука музыкі. Ім была падрыхтаваная, асэнсаваная і выдадзеная адпаведна. І ён пачынае даваць гэтыя урокі музыкі. А даючы гэтыя урокі, ён не толькі жыў і атрымліваў некаторы заробак, але на кожным гэтым месцы маляваў, працягваў маляваць. На мастацтве на той час у Беларусі не заробіш, на музыцы яшчэ можна было. Але творы мастацтва Наполеон Орда вырашыў, што таксама можна было б неяк выкарыстаць. І выкарыстаў ён іх самым незвычайным, на першы погляд, чынам. Справа ў тым, што мастацтва, фактычна на той час вось гэтыя малюнкі у Беларусі не было магчымасці недзе прадаць. То есть у нас такога вось рынку мастацкага не існавала, не было аўкцыёнаў, не было галерэй прыватных ці дзяржаўных, куды можна было б прынесці свае працы на продаж, не было нейкіх такіх вось практык, каб на кірмашах актыўна прадавалі карціны. Не. Але Наполеон Орда вырашыў, слухайце, а можа зрабіць паспрабаваць іх гэтыя малюнкі прадаваць у тыражным варыянце, бо малюнак доўга робіцца, а гравюра з малюнка, калі вось робіш дошку, да, гравюрную, робіш шмат з яе адбіткаў гэтай выявы, то кошт аднаго малюнка становіцца невысокі, гэта могуць сабе дазволіць многія людзі. То гэта можа акупіцца. Аднак, як показала практыка, на вялікі жаль, скажам, такіх магчымасцей, каб выдаваць каляровыя гравюры, у Беларусі на той час амаль не было. Наполеон Орда звярнуўся са сваёй ідэяй усюды, дзе толькі можна было. У Вільні, у Варшаве, у іншых гарадах ён прапановаў, слухайце, давайте выдадзім. Яму ўсюды казалі, не, гэта дзіўная ініцыятыва, гэта ненармальна, на гэтым ты не заробіш, ужо былі папярэднікі перад табою, згадайце альбомы Вільчынскага, віленскія альбомы ці іншыя, гэта бесперспектыўна. І тады Наполеон Орда кажа, слухайце, а я ў сябе веру, знайшоў грошы ў сям'і сваёй, у сясцёр, у знаёмых, уласныя накапленні уклаў і за ўласны кошт у хромалітаграфіі Максіміліяна Фаянса ў Варшаве надрукаваў першы альбом сваіх гравюр. Прычым ён не проста надрукаваў і планаваў іх неяк прадаць, бо кніжныя крамы так проста гэтыя альбомы не бралі. У нас не было амаль тады кніжных крам, а тыя, што былі, гэтыя альбомы амаль не бралі. Ён зрабіў цудоўную рэкламу. Ён аказаўся таленавітым піяр-майстрам. Ён пазнаёміўся са знакамітымі журналістамі, гісторыкамі, інтэлектуаламі, краязнаўцамі. Рэкламы для яго пісаў, напрыклад, Юзеф Ігнацый Крашэўскі, адзін з самых пладавітых і запатрабаваных тагачасных журналістаў і гісторыкаў. Юзеф Ігнацый Крашэўскі адмыслова пад Наполеона Орду фактычна напісаў прадмову да яго альбомаў. І былі многія іншыя такія хады, якія дазволілі зрабіць ініцыятыву Наполеона нашага вядомымі. Больш таго, Наполеон Орда што прыдумаў? Ён жа ж не проста карцінкі нейкія выдаў. Можа, мы асобна яшчэ неяк гаворым пра самі гэтыя малюнкі і гравюры, але вот сёння скажу толькі адну важную ідэю. Наполеон Орда ў сваіх вось гэтых карцінках адлюстраваў усю нашу гісторыю. Там жа няма выпадковых аб'ектаў. Там усе знакавыя, важныя аб'екты ў плане гісторыі нашай айчыны. Замкі, палацы, рэзідэнцыі, цэрквы, касцёлы, манастыры, розныя самыя месцы вялікіх бітваў і гэтак далей. То есть вельмі важныя аб'екты для айчыннай гісторыі, пра которую у часы вось таго складанага 19 стагоддзя і сказаць то было складана. І як аказалася, гэта тэма вельмі запатрабаваная. Кніжкі на гэту тэму амаль не выдаваліся, ні ў расійскай імперіі, ні ў аўстра-венгерскай, ні ў Прусіі, а грамадства наша ўсё было надзвычай зацікаўлена ў айчыннай гісторыі, а тым больш у карцінках. І пад кожнай гравюрай Наполеон Орда змясціў так званую легенду, і ў перакладзе, дарэчы, на французскую мову таксама, з пазначэннем, чым цікавае гэта месца, у чым яго каштоўнасць і значнасць. І
альбом зайшоў, як кажуць, да? Гэта быў першы паспяховы вось такі камерцыйна ўдалы бізнес-праект у сферы продажу каляровых гравюр і проста гравюр у Беларусі. Да таго гэта ніколі не акупалася. Напалеон Орда ажыццявіў такі венчурны, рызыкоўны праект, у который ніхто не верыў, ніхто не даў грошы. Ва ўсіх альбомах было напісана, што пішыце да мяне ў Пінск вось на гэты адрас. Это сённяшні палац Бутрымовічаў, дзе хто быў у Пінску, цудоўна ведае вот этот знакаміты пінскі ЗАГС, да, палац Бутрымовічаў. Менавіта там жылі сваякі, сястра Напалеона Орды, і туды ж ён змясціў запасы сваіх гравюр. І па ўсім свеце, скажем, узнікла гэта зацікаўленасць і з усяго свету. У Пінск накіраваліся лісты з просьбамі дашліце нам 1, 3, 5 альбомаў. Напалеон Орда пачаў выдаваць гэтыя альбомы рэгулярна. За наступныя 10 гадоў выйшла 8 альбомаў з сотнямі гравюр. Больш за ўсё яны прадстаўлялі землі Беларусі, якраз часткова Украіны, Расіі, Літвы, Латвіі і Польшчы, то есть вось Беларусь і ўсе суседнія тэрыторыі. Гэтыя альбомы аказаліся надзвычай запатрабаваныя, і гэтай ідэяй ён жыў да апошняга дня свайго жыцця і працуючы над апошнім альбомам фактычна ісканаў. Для нас у гэтай ўсёй гісторыі важна адно: не страчваць надзею, а верыць у лепшае. Напалеон Орда сярод іншага, ён шмат чаму можа нас навучыць, але прыкладам свайго жыцця, якое шматразова радыкальна бурыла ўсе планы і надзеі, не зламала гэтага чалавека, не дазволіла яму суцішыцца, спыніцца, ісці плакаць у куточак. Ён у кожнай сітуацыі шукаў іншы варыянт, як можна было б праявіць сябе і дапамагчы іншым. У самай складанай сітуацыі ён клапаціўся пра свой народ, пра сваю зямлю, пра ўласную гісторыю, мінуўшчыну, пра нашу спадчыну, перажываў, але і рабіў, што мог. І яму удзячныя і нашчадкі, і сучаснікі адплацілі. Тых грошай, што ён зарабіў ад альбомаў, ад музыкі, ад іншых напрамкаў сваёй дзейнасці, абсалютна хапала для неблагога жыцця. Тая спадчына, якую ён стварыў праз гэтае жыццё, стала лепшым для яго помнікам, чым які сёння можна толькі ўявіць. Сёння мы бачым гравюры тыя ж з твораў Напалеона Орды у мільёне альбомаў, малюнкі на сценах кавярняў, у гатэлях, нават на беларускіх банкнотах. Усюды мы бачым выявы Напалеона Орды, таго самага Напалеона, который мог бы спыніцца на першай жа крызіснай сітуацыі ў сваім жыцці, але кожны раз уставаў, падымаўся і шукаў іншы шлях для такой творчай, крэатыўнай, пазітыўнай на карысць грамадства працы. Гэты прыклад, мне падаецца, вельмі важным у любой самай складанай сітуацыі. Важна не спыняцца, не апускаць рукі, а шукаць, дзе яшчэ ты можаш быць карысным, што добрае ты можаш яшчэ зрабіць у гэтым жыцці. Вось такі прыклад хай будзе такім скіраваннем для нас, і я вельмі спадзяюся, што мы не забудземся на спадчыну папярэднікаў. До новых сустрэч. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.